Улады ўзяліся за пахавальны бізнес, а значыць, чакайце падвышэння цэнаў. У Менску затрымалі гандляра фальшывай парфумай, пра якога мы расказвалі учора. Аўтапарк у Магілёве апраўдваецца за вялізную дзірку ў аўтобусе. Трагедыя на Берасцейшчыне і небяспечнае надвор'е на заўтра. За вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Новы ўзровень экстрыму ў магілёўскім грамадскім транспарце. На 18-м маршруце пасажыры знялі на відэа аўтобус, у задняй часці салону якога проста пад пасажырскімі сядзеннямі утварылася велізарная дзірка. Праз яе на поўнай хадзе можна было дэталёва разглядаць кручэнне карданнага вала і асфальт, які пралятаў пад нагамі. У каментарах людзі адразу ахрысцілі дзірку хітрамудрым кандыцыянерам і наглядным дапаможнікам для будучых аўтаканструктараў. Аднак пасажырам, якія рызыкавалі выпадкова апусціць нагу ў адкрытую прастору з рухомым механізмам, было дакладна не да смеху. У Гардзенскім раёне 65-гадовы пенсіянер стаўся фігурантам крымінальнай справы пасля агрэсіўнай спробы атрымаць абед. Мужчына, які жыў пад адным дахам з былой жонкаю, на падпітку запатрабаваў ад яе ежу. Атрымаўшы адмову, ён прынёс з двара сякеру і пачаў пагражаць жанчыне расправаю. Гаспадыня паспела зачыніцца ў спальні і зняць дзеянні дэбашыра на тэлефон, а пасля перадала відэа работнікам міліцыі. У дачыненні мужчыны распачатая крымінальная справа за пагрозу забойствам. Найбліжэйшы час абедаць яму, хутчэй за ўсё, давядзецца ў месцах пазбаўлення волі. У інтэрнэце набірае рэзананс відэа з чыгуначнай станцыі, дзе дзве пенсіянеркі перабягаюць шляхі перад самым цягніком. Машыніст падаваў бесперапынныя гукавыя сігналы, аднак жанчын гэта не спыніла. Большасць карыстальнікаў рэзка асудзілі жанчын за смяротную рызыку і выказалі спачуванне машыністу, які перажыў каласальны стрэс. У той жа час частка каментатараў звярнула ўвагу на сістэмную праблему. На такія адчайныя крокі людзей часта штурхае адсутнасць абсталяваных бяспечных пераходаў і нязручны расклад мясцовага транспарту. Міліцыя затрымала таямнічага прадаўца парфумы на Мерседесе, які днямі стаўся героем сталічных соцсетак. Нагадаем, мужчына гадамі прапаноўваў мінчукам купіць духі ўдвая танней, апавядаючы гісторыю пра свой тэрміновы ад'езд з краіны. Як паведамляе МУС, аферыстам аказаўся 30-гадовы непрацоўны жыхар сталіцы. Праваахоўнікі вылічылі яго пасля афіцыйнай заявы аднаго з пацярпелых і маніторынгу паблікаў. Затрыманы прызнаўся, што купляў танныя копіі на рынку і выдаваў іх за дарагія арыгінальныя брэнды. Цяпер цэнтральны РУС праводзіць правяранне. Дзеянням ілжэбізнэсоўца дадуць прававую ацэнку. У Беларусі рыхтуюць маштабную зачыстку рытуальнага бізнесу, што пагражае знішчэннем прыватнага сектару. Новы праект указу прадугледжвае ўвядзенне жорсткіх абмежаванняў ад абавязковых развітальных дамоў з афіцыйнымі заламі да адмысловых дазволаў на катафалкі. Больш за тое, пракуратура прапануе цалкам забараніць індывідуальным прадпрымальнікам працаваць у гэтай сферы. Штуршком для рэформаў паслужылі скаргі Наталлі Качанавай у сувязі са злівам звестак пра памерлых. Аднак эксперты бачаць у гэтым банальную спробу дзяржавы манапалізаваць звышпрыбытковы рынак, гадавы абарот якога ацэньваецца ў 360 мільёнаў рублёў. Пад выглядам абароны спажыўцоў улады проста знішаюць канкурэнцыю. Самыя беларусы ў соцсетках ужо рыхтуюцца да горшага. Людзі асцерагаюцца, што пасля знікнення прыватнікаў цэны на пахаванне рэзка вырастуць, а якасць паслуг упадзе. Замест далікатнага сервісу пад ключ сваякі памерлых рызыкуюць зноў застацца сам-насам з грубай бюракратыяй у самы цяжкі час. Больш падрабязна чытайце ў матэрыяле Арсена Рудэнкі на belsat.eu. У Беларусі стартуе сезон школьных кірмашоў. Сёлета поўнае экіпіраванне вучня ад адзення да канцылярыі будзе каштаваць бацькам ад 120 да 600 рублёў і вышэй. Прадстаўнікі гандлю супакойваюць, рост цэнаў стрымліваюць жорсткія дзяржаўныя абмежаванні на гандлёвыя надбаўкі. На паліцах будзе пераважаць прадукцыя айчынных прадпрыемстваў. Да прыкладу, толькі сталічныя універмагі плануюць атрымаць каля 60 тысяч адзінак адзення. Пры гэтым кошт камплекту формы для хлопчыка складзе да 300 рублёў, а для дзяўчынкі да 250. Перад судом у Гомлі паўстане на радзіне з Туркменістану, які арганізаваў буйны канал нелегальнай міграцыі. Будучы дырэктарам таксі-фірмы, ён адкрыў працоўныя візы для 20 грамадзянаў Індыі пад выглядам працаўладкавання на швейную вытворчасць. Насамрэч, ні цэхаў, ні абсталявання ў бізнэсоўца не было.
Мігрантаў прывезлі ў Гомель і рассялілі па здымных кватэрах, аднак пры спробе атрымаць рэгістрацыю схема правалілася. Як высветліла следства, абвінавачваны дзеяў у змове з саўдзельніцаю з Польшы, ад якой атрымаў за паслугі больш за 28 тысячаў рублёў. Цяпер арганізатару нелегальнай міграцыі пагражае ад 3 да 7 гадоў калоніі. У Іванаўскім раёне Берасцейскай вобласці ў штучным вадаёме патануў 4гадовы хлопчык. Трагедыя здарылася учора ўвечары ў аграгарадку Гарбаха. Як паведаміла маці загінулага, яны былі ў двары дому, калі яна ненадоўга адышла ў хату па зменнае адзенне. Вярнуўшыся, жанчына не знайшла сына і адразу пачала сама яго шукаць на ровары. Праз некаторы час цела дзіцяці ў паркавым вадаёме заўважыў выпадковы мінак. Хлопчык быў на паверхні вады за 2 метры ад берагу. Спецыялісты таварыства ратавання на водах чарговы раз настойліва заклікаюць бацькоў не пакідаць малых дзяцей без нагляду ні на хвіліну. 15 ліпеня Генеральная пракуратура Латвіі распачала крымінальную справу па факце злачыннай дзейнасці службовых асобаў памежных структураў Беларусі. Генпракуратура Латвіі паведамляе, што 13 ліпеня атрымала заяву ад дзяржаўнай памежнай службы сваёй краіны, у якой адзначаецца, што са жніўня 2021 года памежнікі сутыкаюцца з працяглым і сістэматычным міграцыйным ціскам на латвійска-беларускай мяжы, які ўзнікае праз дзейнасць злачыннай арганізацыі, а не праз выпадковыя спробы незаконнага перасячэння мяжы. Латвія лічыць, што ў Беларусі дзейнічае злачынная арганізацыя, якая каардынуе незаконнае перамяшчэнне людзей праз дзяржаўную мяжу і садзейнічае яму. Сярод іншага, Беларусь вінаваціць у сістэматычным падрыве дзейнасці памежнай службы Латвіі, пашкоджанне памежнай інфраструктуры, перашкодах выкананню задач памежнай службы і аслабленні яе эфектыўнасці. У пятніцу 17 ліпеня ў асобных рэгіёнах Беларусі тэмпература паветра перавысіць 30-градусную адзнаку. Белгідрамет абвясціў аранжавы ўзровень небяспекі. На паўднёвым захадзе краіны ў дзень слупкі тэрмометру дасягнуць плюс 30-31 градуса. У астатніх раёнах будзе больш камфортна ад плюс 23 до 29. Сіноптыкі прагназуюць малавоблачнае надвор'е без ападкаў з лёгкім ветрам. Ноччу і раніцу месцамі магчымы слабы туман. Пры гэтым уначы захаваецца тэмпературны кантраст ад усяго плюс 6 градусаў па паўночным усходзе да 18 на захадзе краіны. На гэтым мы сёння ставім кропку, ставьте лайки, подписывайтеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.